Вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Салют, сябры! А дзе ж наша Яна? Не ведаю. Але яна, феечка, казала, што абавязкова прыйдзе. І яшчэ абяцала, што мы з ёй пагуляем і вас у нашу гульню возьмем. Дзякуй, канешне, але ж дзе наша Яначка падзелася? Можа, зноў выбірае заколачкі, ці сумачкі, ці пацеркі. Но мы не можам яе чакаць. Дзеткі на нас глядзяць, чакаюць, пакуль мы іх будзем забаўляць. І праўда, Так. і няёмка нават. Ой-ой-ой-ой. Прывітанне. Яна! Што з табой? Навошта ты так хустачку павязала? Мне зубік баліць. Ой, якая непрыемнасць! Так, нам тэрмінова трэба ісці да доктара. Да якога? Да стаматолага. А што гэта за доктар такі? Стаматолаг Буслік правярае і лечыць зубы. Яначка, збірайся хутчэй, пойдзем. пойдзем да стамало, стамала. Стаматолага. Ён абавязкова вылечыць твой зуб. Не-не-не-не-не, я сама. О, Як а што сама? Сама сабе зубік ужо лячыла. А чым ты яго лячыла? Ну, чаю папіла з лімонам. Дапамагло? Не. Ну, не дзіва. Я ніколі не чула, каб зубны боль гарбатай лячылі. Яначка, а давай пагуляем у што-небудзь, і ты пра зубны боль адразу забудзеш. Буслік, пачакай, трэба падумаць, як Яну палячыць. Ну, добра. Тады пасядзі ціхенька вось тут і паглядзі, як мы з феечкай гуляць будзем. Ну што ты, Буслік, пачакай. Спачатку трэба падумаць, як Яне дапамагчы. Вось я і прыдумаў. Гульня абавязкова вылечыць Янін зубок. Я не ўпэўнена, але давай паспрабуем. Пагуляем у сапсаваны тэлефон. Ой, я таксама хачу гуляць у сапсаваны тэлефон. А правілы якія? Я шэптам Бусліку на вушка называю слова. Ён, што пачуў, перадае Яне. А Яна агучвае, і мы глядзім, што атрымалася. Здорово! Мне падабаецца. А можна я слова задумаю і вам назову? Калі Яна не супраць, Не. Буслік, пачынай. Ага, зразумела. Яначка, давай вушка. Што? Скажыце яшчэ раз, мне хустачка перашкодзіла пачуць. Гэта не па правілах, але я раблю выключэнне, таму што сапраўды хустачка я не магла перашкаджаць. Зуб? Правільна! Правільна. Я слова зуб задумаў. Ай, Буслік, ну чаму зуб? Ты мне нагадаў, што ён мне баліць. Так, І ён Яначка. зноў пачаў моцна-моцна баліць. Яначка, калі ласка, пакажы мне зуб. Яна, ну пакажы зуб феечцы. Калі ласка. Яна ж чараўніца. Так. Абавязкова табе дапаможа. Не магу. Чаму? Чаму? Я баюся. Што? Баішся? Чаго тут баяцца? Вось я адразу паказаў бы. А я не магу. Яначка, але калі не лячыць зуб, ён канчаткова сапсуецца і яшчэ іншым зубам шкоду прынясе. Яна, пагаджайся. Ну, я стараюся, але не атрымліваецца. Ох. Баюся. І што рабіць? Феечка. Ты намякаеш, чтобы я палячыла замест стаматолага Янін зуб? Ага, чароўным спосабам. Але ж нам, феям, забаронена гэта рабіць. Але ж Яначка спаць не зможа і вашы чароўныя сны глядзець. Зрабіце выключэнне, калі ласка. Ой, ну добра, я паспрабую. Так, Яначка, адвярніся. Ага. Раз, два, тры, чатыры, пяць. Яне зубкі не баляць. І цяпер заўсёды Яна будзе зубкі правяраць. Усё. Усё. Ну як? Ай, не баліць, феечка, не баліць мой зубік. Ой, здорово. Дзякую вам. І як гэта вам удаецца? Зараз не пра пра гэта, Буслік. А пра што? А пра тое, што трэба рабіць, каб нашы зубкі не балелі. Што? Вельмі дбайна за імі сачыць і чысціць заўсёды раніцай і ўвечары. Я так і раблю. Малайчына, і памятайце, што салодкае вораг нашым зубкам. Гэта вы пра цукерачкі? Ах, менавіта. Калі шмат цукерак есці ці іншых салодкіх прысмакаў, зубкі могуць на вас пакрыўдзіцца. І забаляць? Менавіта так. Мы больш не будзем шмат цукерак есці. Абяцаем. І яшчэ одно важнае правіла. Урача стаматолага трэба наведваць два разы на год. І не баяцца яму свае зубкі паказваць. Зразумела. Ой, а я болей стаматолагаў не баюся. Феечка, гэта таксама вы мой страх прагналі. Я калі зубкі лячыла. Якая ж вы малайчына! І што б мы без вас рабілі? Я рада, што змагла дапамагчы. Ну а зараз гледачы мульцік чакаюць. Давайте! Давайте глядзець. Мультфільм. Ну вось і ўсё. А цяпер Ведаем, памыць тварыкі. Так. Абавязкова пачысціць зубкі. І ў мяккія ложачкі адпраўляцца. Жадаем усім добрай ночы. І салодкіх сноў. Якія я вам абяцаю. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.